Ну што, пачнём з вітання. Давай. Вітанкі, шановне господарство. Так і робіцца. Вітанкі табе, першы чаргу. Вітанкі табе. Давай пазнаёмімся. Гэта ж першы созвон. Першы выпуск. Так. Ну што, мяне ўжо крыху ведаюць людзі. Там чалавек 300 падпісаны на мои каналы, плюс-мінус. Давай трошкі прафесійна пра сябе раскажы. Прафесійна для твоего мало хто ведае. Чым ты займаешься, колькі ты займаешься? Окей. Ну, я бэкэнд-праграміст. У асноўным пішу з Python і Go. На іншых тэхналогіях таксама бывае, падпісваю. Linux-аматар, open-source-аматар. Гэта ўсё. Колькі гадоў ты ўвогуле вось от праграміравання? Гадоў уже 13, калі не памыляюсь. Я прям так вось дасканала не лічыў, але ну так, да, ўжо за больш за десятку дакладна ёсць. Універсітэт пачаў. Ці як? Да, прям да, дзесьці на другім курсе ўжо працаваў. А ты што, як ты? Так, мяне зовут Саша, мяне яшчэ ніхто не ведае. Вось, таксама бэкэнд-праграміст, таксама Python і Go. Увогуле пачынаў я как аўтаматызатор тэставання. За гэты час памацаў амаль можа тему праграмавання. Пачынаў з Java, там былі і VB-скрипты, і C-Sharp, і Ruby быў. Вось, таксама зараз захапляюць open-source, таксама захапляюцца Linux. Неяк так. Ну цудоўна, цудоўна. Да. Увогуле, чаго мы тут созвонились-то? Чаго мы созвонились? Оказалось, есть общая проблема. У них синдром называется. Not invented here. Так? Я не ведаю таких. Что за синдром? Not invented here. Типу, фатальний недохоп. Так само відомо як. Зроблено не тут. Ну так, як почалось. Усі існуючі гіковські теми не такі гіковські, як ми хотіли би. Так. То есть есть жаданне нешта абмяркоўваць гікаўскае, нешта слухаць гікаўскае. Гікаўскае ў сэнсе пра праграмаванне, пра мовы, пра тэхналогіі, такое, што прям для праграмістаў, дэвопсаў, для айцішнікаў. Вот. Быў такі, можна сказаць, аналіз рынку гэтыя годы. Напэўна, самае папулярнае гэта было і ёсць радыё Ці. Але нешта яно не так, таму было вырашана паспрабаваць зрабіць самім нешта. Было цікава. Ну, ты згадваеш іх, а я насамрэч ужо некалькі гадоў як увогуле не чуў, што яны там, як яны там і што абмяркоўваюць. Вообще, ну, тыпу... Карацей, напэўна, з тых часоў, як мы перайшлі ўсе на ўдалёнку, я перастаў карыстацца ўвогуле падкастамі, бо, тыпу, ну, ты цяпер не ездзіш у транспарце, ты сидзіш дома. А пад працу мне слухаць падкасты не самае лепшае, таму я насамрэч не слухаю амаль што падкасты. Ну, тым не менш, я не праходжу міма першага гікаўскага відзіка, бо ведай нашых, слухай нашых. Вось, але, вяртаючыся таксама да тэмы відзіка і першага гікаўскага, і гікаўска не такой гікаўска, як хацелася бы для нас. Магчыма, гэта было і трыгерам, то што відзік-то зачыніўся. Ну, відзік зачыніўся, ну як, канал-то існуе, пляцоўка нават з'явілася. Але, да, у якасці падкаста ўжо цяпер на гэты момант яны не выпускаюць выпускі і шкада. Хаця ў іх гікаўскія не такія гікаўскія ўсё роўна былі больш агульна папулярныя. Гульні, фільмы. Так. А мы тут сабраліся хутчэй больш абмеркаваць айцішачку і ўсё, што побач з гэтым знаходзіцца. Так? Ну так. Ну то паспрабуем. Глядзім нашы тэмы. Можа, пачнем першы тут. Ну давай, што ў нас тут? Мін'юз США патрабую, каб Google прадала браузер Chrome. Што ты ведаеш на гэтую тэму? Я чуў штосьці пра гэта. Я ведаю, што на самой справе патрабаванне прадаць ідзе толькі да бацькоўскай кампаніі Google, то бок да Alphabet, правильно? Я помню. Ну так. І это, ну, магчыма, суд Еўропы патрабуе, так? Не амерыканскі. Написано Мін'юз США. Суду мусіць. Суду. На самой справе, як я разумею, гэта такая дзея, каб не даваць Google карыстацца сваім браузерам для прасоўвання сваіх іншых прадуктаў. А нават калі гэта будзе адбывацца, это мусіць быць адлюстравана ў кантрактах. Бо ты ўсё ж такі паміж рознымі кампаніямі мусіш неяк дакументальна гэтай дамоўленасці зафіксаваць. Ну слухай, гэта ўсё насамрэч барацьба з манаполіяй.
Як я разумею, зараз З усе першого гэтыя погляду я так мяркую, што чалавек, які не вельмі разбіраецца ў ўсіх гэтых цёрках паміж кампаніямі, з першага погляду это дзіўна, бо Google літаральна прадае лічыць, што сам сабе свой Chrome. Это так з першага погляду выглядае. Але ж усё роўна, это ўсё ж такі розныя кампаніі і усялякія схаваныя дамоўленасці цяпер не могуць быць схаваныя. Кшталту, калі Google Chrome абавязаны там па змаўчанні карыстацца пошукам Google, у іх мусіць быць дамова з Google паміж альфабетам і Google про тое, што это мусіць адбыцца так. Іх і грошы самі сабе павінны плаціць за гэта. Да, праз я дзесьці чуў проста меркаванне, што зроблены то хутчэй для таго, каб праз падаткавыя нейкія дакументы бачыць магчымыя перабольшванні карыстання вось гэтым манапольным становішчам. Ну слухай, увогуле я вот за любы движ, які супраць манаполій. Калі зараз гэтыя мін'юсты всякія студыі пачнуць змагацца з манаполіяй Гугла і гэта неяк дапаможа іншым браузерам, гэта супер. Нават калі ўсе лічаць, што Chrome такі цудоўны класны браузер найлепшы з усіх, любая манаполія гэта дрэнна. Агулам я згодны, манаполія гэта дрэнна, але это на самой справе, калі так падумаць, любая мэта любой кампаніі дасягнуць манаполіі. І зноўку мы, як беларусы, траўмаваныя, так бы мовіць, досведам, напэўна, ведаем, што крыху непрыемна, калі дзяржава ўмешваецца ў справы кампаніі. Тут, карацей, ведаеш, тут палка о двух канцах, тут заўсёды можна пераціснуць з абодвух бакоў. Напэўна, размова ідзе ўжо не пра адну дзяржаву. Chrome — гэта такая з'ява на всю планету, на свет. Таму карыстайцеся Firefox'ом, што я могу сказаць. Я не карыстаюсь Chrome. Мяне крыху вар'ятуе, што некаторыя веб-праграмы, так можна сказаць, не запускаюцца не ў Firefox'е, наадварот, не запускаюцца ў Firefox'е і патрабуюць Chrome. Іх мала, але яны існуюць. Слухай, вчора я не памятаю. Напэўна, ўсё працуе, мать. Бачыў, я жонка вчора бачыў нейкі сайт, які не працаваў у Chrome, але працаваў у Microsoft Edge. Это было дзіўна. Это максімальна дзіўна, улічваючы, што рухавік в Chrome і в Edge аднолькавы. І хутчэй за ўсё в Edge ён нават крыху застарэлы, чым у Chrome. Можа, таму он лепей. Это вельмі дзіўна. Увогуле зараз з браузерамі такая сітуацыя. Здаецца, вось што можна помніць, гэта Chrome зараз існуе, зараз Firefox існуе. І бачу па твіттеру Brave, здаецца, даволі пуша. Ну, Brave гэта ж той же Chromium. Усё яшчэ. Ну так, але ён такі кастамізаваны, там такі оперы, як Vivaldi, вот это. Ну, тым не менш, рухавік Chrome і Firefox, по-моему, існуюць. Ну, в сэнсе, я не помню, як он называецца Firefox, Quantum ці як, але... У Safari? Safari, ну, типу, дед Chrome, я бы так это назвал. Этот Блик, по-моему, і ці яны ўжо ввогуле пераехалі, я нават не ведаю. То бок, быў Блик, ад яго з'явілася Safari, потым з'явіўся Google Chrome. Google Chrome напатчил это Блик вельмі моцна і стаў Chromium. Можа, Blink? Нет? Блик — это платежная система польская. Блин. Адбыўся ад рэчаіснасці і паланізацыя. Блинк, да, напэўна, Блинк. Ну што, будзем назіраць тоді? Будем назирать, и да, на самой справе посунуть Chrome, конечно, было, может, и неблага. Тем не менш, что маем, то маем. Будем змагацца з Chrome і раім Firefox. Карыстайцеся, змагаемся з манаполіяй, усім як можам. Ну што, здаецца, гэта тэма закрыта. Мне больше няма што сказаць на яе тэму. Можем тут у нас... Давай. Тут у нас недавно по твиттеру шановный карыстальнік Жужель, дарэчы, подписывайтесь на его канал, поднял такую тему раптоўную. Ага, то што ён любіць кнопкі. Што ён любіць кнопкі. Агулам не засуджваю, ва ўсіх могуць быць свои звычкі, ну, типу, это нормально, мы живем у толерантном свете, тискайте кнопки, калі ласка. Аднак мяне больш засмуціла колькасць людзей, якія даволі агрэсіўна налетели со сваім меркаваннем про тое, што CLI не патрэбныя, і ўвогуле это нейкія дзеды з псіхушкі, якія карыстаюцца CLI-амі. Што ты на гэта скажаш? Слухай, гэта, здаецца, опять-таки недахоп нейкай рэкламы. Можа, манаполія таго ж VS Кода. Зараз як это выглядае там.
90% може усіх праграмістаў карыстаецца VS кодам, ціснуць кнопку для той ж работы з гітом і ўсё астатняе. Але ж насамрэч існуе вельмі шмат першых кліпаграм, CLI, і што больш прыемным там дзеле гэта, як сказаць, тэрмінал... TUI, так. Terminal User Interface. Ну так, да рэчы, але ж TUI это по факту UI. Ну, гэта такі UI, якім нельга карыстацца мышкай, я б сказаў, зручна. Гэта... Які, хутчэй, задумлены карыстацца з клавіатурай, але, па-мойму, калі ты ўсё нормально наладзіш, можна карыстацца мышкай. Просто з клавіатурай у галаве, так бы мовіць, у першую чаргу рабіўся. Так. Ну, увогуле так, у Твиттера ішло абмеркаванне, што зручней, як зручней карыстацца гітом, гэта праз UI, либо гэта праз CLI, і, напэўна, усе довады з абоіх бакоў, яны даволі-такі слушныя. Па-першае, UI значна ўсё спрашчае, калі ты робіш нешта простое, там, закамітаць, запушыць, запуліць, магчыма, змержыць, UI дастаткова. Ты выбраў файл, ты націснуў, всё гатова. Был у меня досвед не крифлог перекапывать гэтым гітом. Не ведаю, як это можна было б зрабіць праз UI які-небудзь. UI, вот, конт гіта. Шмат гадоў я карыстаўся гітом праз IntelliJ IDEA, ён даволі-такі зручна, там я рабіў амаль што трэба, але ўсё адно такі было адчуванне, што нешта туе. Там якія кнопкі ты, здаецца, націскаеш і не вельмі разумееш, што адбываецца. Мне здаецца, калі я спрабаваў, ну, па-перше, я ўвогуле не фанат IntelliJ IDEA, бо яно вельмі павольнае, але это насамрэч і распаўсюджвалася заўсёды і на працу з гітом. Типу, ты націснуў кнопку, яно там щось вось прагрэс-барам блімкае. Типу, я роблю типу стейдж, і типу, замест того, каб написать git add у тэрмінале, как бы я чакаю пару секунд. Мне это так дратавала, калі шчыра. І вот ты зараз CLI карыстаешся? Я амаль усё жыццё, наколькі помню, я карыстаўся CLI. Да, бывало, конечно, што у меня быў час, калі я сидзеў на VS Code, і я мог, ну, менавіта каміты рабіць з VS Code. Это сапраўды, напэўна, калі ты просто хочаш дадаць файлы і закамітаць, это даволі хутка. Большую частку часу, тым не менш, я карыстаўся з каманднага радка, і літаральна пару месяцаў таму я адкрыў для сябе Lazy Git. Это вось, як ты сказаў, TUI, Terminal User Interface. Зараз я просто аперацыі раблю праз яго, бо ён цудоўна інтэгруецца в NVim, якім я карыстаюся. Да, тут, напэўна, было б файна адразу перайсці да адпаведнай тэмы, але пачакаем. Вось. Ну, і, типу, тэхнічна, я зараз апошнія пару месяцаў карыстаюсь UI, але ўсё яшчэ нейкія складаныя аперацыі, калі... Вось, дарэчы, мінус туев у тым, што у мяне, напрыклад, вось гэты Lazy Git па змаўчанні наладжаны так, што у ця маленькая P робіць pull, а вялікая P робіць push. Я выпадкова пераблытаў, замест маленькай P націснуў вялікую P і перапісаў remote head. Ну, ты бок... Ты што, з форком запушыў? Ну, так. Ну, я неуважліва націснуў. Это не было праблемай, бо, ну, тыпу, узнавіць гэта ўсё назад не складана. Але сам факт, ну, тыпу, мінус гуёў, как бы, чтобы запушыць з форсом з каманднага радка, тебе дадаткова 5 сімволаў трэба напісаць, нават 6, нават 7, калі 2 дэфіса дадаць. Вось. В UI-ях і тваях, типу, это один мисклик. Слухай, я вось зараз зразумеў, вялікая розніца між UI і туем у тым, што у туях няма кнопак для цих вось экшенаў, якія патрабуюцца. Там усё зроблена праз ходкі. Бо, як я ўжо казаў, зроблена з тым, што карыстальнік будзе карыстацца клавіатурай у першую чаргу. Ну так, а вось UI вось атрымліваецца, што ён абмежаваны месцам на экране, што для чаго няма кнопкі, лічы гэтай функцыянальнасці не існуе. Ну, ці яна зарыта ў 500-900 падменю. Ну так, то есть... Насамрэч, это можа быць і для туая справядліва, але, будзем шчырымі, да, у туая больш магчымасцяў атрымліваецца. Ну да, колькі кнопак на клавіатуры, тут столькі магчымасцямі зрабіць. Ну і да, і зноўку, улічваючы мой досвед спліт клавіатуры, я сапраўды не вельмі імкнуўся да мышкі, і мне сапраўды нашмат зручней карыстацца або камандным радком, або туаем, якраз такі з магчымасцю ўсё рабіць з хоткеяў.
Слухай, а у таго ж артпрасоўшчыка, што і Lazy Git, ёсць Lazy Docker. Пробував його? Не спрабаваў. Докерам я карыстаюся актыўна, але на самой справе не настолькі, каб прям мне быў патрэбны UI. У мяне для докера ёсць FD, по-моему, ці щось падобнае, которое аўтакампліт робіць по там імям файлам і так далей, зручна в тэрмінале. Вось. І ці FZF, Fuzzy Finder, FZF, можа быць. Карацей, да, ён робіць Fuzzy Search по магчымым варыянтам. Часцей за ўсё это з файламі працуе, але можна дадаць магчымасць это все сінтэграваць з докером. Вось. І большасці працы, які мне патрэбна, это звычайна просто прыбіць нейкі контейнер ці прыбраць ім імідж. Я просто праз двойны таб, у меня открывается этот Fuzzy Finder, і я могу праз там той же таб ці щось яшчэ выбраць некалькі, націснуць Enter, і все. Мне прям туі для гэтага пакуль што не патрэбны. Ну вось так, атрымаецца, што докером ты карыстаешься так часто, як тым же гитом. Там гит это ежедневный workflow, там что зрабіў, закоммиту запушил. А докер там один раз поднял для распрацоўки. По факте написал композ, как бы запустил, поглядел, прибил композ, больше и не трэба, звычайно. Да, і апошні час я хочу заўважыць, вельмі шмат робяць туі праграм, нейкая мода на них здаецца, і яны выглядаюць даволі цудоўна. Я, дарэчы, не ведаю, адкуль дакладна гэты тренд. Ці то той факт, што з'явіўся Rust і стаў яшчэ больш папулярным, і ўсім трэба вось зрабіць больш круты аналаг на Rust'е. Ці то праз нейкі крок у бок талінгавых VM. Таксама, мне здаецца, яны перажываюцца ў пэўным сэнсе бум, бо з'явіліся прыгожыя тайлавыя VM, і ці з'явіліся метады, як зрабіць іх прыгожымі. І, ну, тыпу, а тайлавы VM, это, як на мяне, это літаральна кіраванне фактычна шматлікімі вокнамі тэрміналаў. Вось мне таксама здаецца, што гэта больш пра Rust. Ну, можа, я так пачаў замячаць гэта тренды на туі, калі цікавіцца Rust'ам. І Rust дазваляе рабіць гэта даволі хутка і атрымліваць вельмі якасныя праграмы без багаў па большай часткі. А можа, калі для UI з'явіцца тоже нейкі такі тут цудоўны. Можа, ён існуе насамрэч? Ну, ўсё яшчэ існуюць розныя біндзінгі кшталту GTK на Rust, ўсё яшчэ ёсць кастомны UI, якія там наўпрост з відэакарткай працуюць. То бок это фактычна як гульню пісаць ужо становіцца, і хтосьці гэтым карыстаецца, каб зрабіць прям UI. Але агулам на самой справе это не толькі в Rust'е ёсць такая фігня, але увогуле рабіць кросс-платформенный UI, каб здзецца як складана. Ну да, только электронны існуе шосткі. Так, асноўны зараз это электрон і іншыя веб-тэхналогіі, які засоўваюць проста ў асобны ваконца на вашым працоўным стале. Большасць з нас ведаюць, да чаго гэта праводзіць. Шматлікія Chromium .exe і іншыя Chromium просто, калі это пра Linux казаць, працэсы, якія пажыраюць свае рэсурсы, і не маленькія рэсурсы аб'ектыўна. Ну, железо становіцца больш таннымі. Хіба яно зараз становіцца там моцна танным? Типу, мне здаецца, такой прагрэсіі, як было раней, ўжо зараз пакуль няма. Ці я штосьці прапусціў? Ну, я не ведаю. Ну, напрыклад, зараз купіць машыну, там, 32 гіга памяці, добрым працэсарам, это не шмат грошай, калі параўнаць з тым, што было там 5-10 год там. З аднаго боку, я, напэўна, пагаджуся, з іншага боку, это ўсё яшчэ даволі вялікія грошы. Тыпу, большасць машынак, якія ты можаш ужо гатовых узяць, яны звычайна пастаўляюцца з 16 гігамі той же. Самы такі варыянт. Тыпу, вядома, ты можаш знайсці 32, але там уже і грошы іншыя пачынаюцца. Ну, ты ж Apple. Ну, тыпу, $2000. Ну, я не ведаю. Я ва універскія часы за 700 гульнявы покупал. Ён, конечно, быў не самы лепшы, але Ну, і праграмы былі не тыя. Ну, карацей, я на самой справе, да, вельмі не люблю GUI, бо часцей за ўсё не зроблены на электроны, той же VS Code.
Но VS Code, шчырасці дзеля, ён добра працуе, не вельмі павольны. Але агулам яны, ну, типу, яны павольныя настолькі, што гэта заўважна. Мне это дратуе. Слушай, а можа гэта таксама гісторыя пра монополію? То есть, можа мне не падабаецца электрон быў? Chrome і Google нічога не атрымліваюць з электрона. Электрон — это open-source праект, асобны ад Google. І, ну, типу, там не показваюць рэкламу ад Гугла. Не, я не пра Там грошы. няма пошуку Гугла па змаўчанні. Я не пра грошы, я больш пра сваё адчуванне гэтага свету. Вось калі існуе нейкая тэхналогія, яна манапольная ў нас, то мне нешта гэта не падабаецца. І вось зараз электрона — гэта, лічы, манапольная тэхналогія для распрацоўкі праграм для дэсктопа. Вось калі б GDK быў больш папулярны як Qt, ты же было б нейк лепей выбіраць. Зараз усталёўваеш праграму, і гэта абавязкова электроннікі. Ну, дарэчы, што тычыцца электрона, праграмы электрона, яны выглядаюць аднолькава на кожнай платформе. Адпаведна, не адпавядаюць гайдлайнам асі. Ты можаш мімікрировать, але там усё роўна будуць нюансы, типу, з новым апдейтам UI-ным нейкім ты ўсё роўна згубіш эту мімікрацыю. Але агулам веб-тэхналогіі дазваляюць зрабіць прымальны выгляд сваёй праграмы. Што тычыцца, напрыклад, Qt, да, ты пішаш, типу, кросс-платформенны код збольшага, хаця это не абавязкова, ну, допустим. Ты выкарыстоўваеш адны і ты ж кампаненты, якія выглядаюць прыблізна аднолькава на кожнай аперацыйнай сістэмы, але звычайна яны таксама не трапляюць у гайдлайны аперацыйнай сістэмы аперацыйнай і выглядаюць крыху, ну, так куценька, наколькі я помню, калі я працаваў з Qt, не той, каб я это рабіў у камерцыйным плане, але я карыстаўся гэтым, я так сказаў, у пет-проджектах. Ці, напрыклад, нам ва ўнівере на курсавой у мяне быў UI на Qt зроблены. Ну, типу, яно ўсё роўна не адпавядае гайдлайнам, але працаваць з гэтым складаней, звычайна, бо гэта або C++, або Python, ну, Python не ўсе выберуць, або на што яшчэ там біндингі Qt існуюць. Агулам на ўсё, напэўна, але там ужо замарочвацца трэба, каб гэта завесці. А вось праграмы, якія CLI або TUI, гэта выглядаюць як трэба на ўсіх аперацыйных сістэмах. Ну, галоўную тэрмінал, каб памяшчаліся, да? Слухай, я перайшоў на наступную тэму. Мне здаецца, мы зрабілі падводку. Да, засядзеліся крыху. Пра Hyprland. Слухай, я вось спрабаваў некалькі разоў яго. Я увогуле часта спрабую розныя DE. Я спрабую Cosmic, я калісь KDE спрабаваў, KDE. І заўсёды нешта мне не атрымлівалася пабудаваць такі цэласны экспіріенс. Заўсёды здаецца такія прылажэнні, праграмы, якія выглядаюць як гэтага міру. Firefox закрываеш, Hyprland, нешта мне не падабаецца, трэба тэму шукаць. І вось здаецца такіх шмат праграм. Вось у цябе атрымаўся Hyprland наладзіць так, каб табе падабалася ўсё? Прям усё не. Але, напэўна, я магу сказаць, усё, чым я актыўна карыстаюся, норм. Ну, на Firefox, я у пэўным сэнсе з'яўляюся фанатам тэмы Nord. Мы неяк з табой, дарэчы, тут у Твиттері абмяркоўвалі. Яна існуе пад усе асноўныя мае праграмы, типу, я Kitty пакрасіў, да, тэрмінал Kitty пакрасіў у Nord тэму. Я пакрасіў увесь стол у Nord тэму, типу, я прям кастомны CSS напісаў у Waybar, у Notification Center і гэтак далей. Яно ў мяне ўсё выглядае як нордаўскае. Я паставіў на Firefox, дакладней на Zen браузер, што, в прынцыпе, у агулам з'яўляецца таксама часткай, ну, не часткай, заснаваны на Firefox. Вось, я паставіў тэму таксама нордаўскую. І ў мяне, напэўна, толькі GTK праграмы выбіваюцца, там усё яшчэ выкарыстоўваецца адваіта, гэта стандартная тэма. Але не шмат праграм у мяне звычайна запушчаны менавіта такія, бо Telegram усё роўна свой рухавік мае, там Slack працоўны таксама пакрасіць в Nord можна было, дарэчы, Telegram можна в Nord пакрасіць. Нават Spotify можна пакрасіць у Nord, і у меня в Твиттере былі скриншоты на гэтую тэму з пакрашаным Spotify. Это, конечно, уже емар крыху, бо літаральна з кожным апдейтам его трэба перакрашваць, але это магчыма. Вось, таму так, ідэальна не скажу, калі там зручна карыстацца якім-небудзь файлавым менеджерам з UI-ем, тым же Nautilus ці PC-Man FM, ці я ўсё перабіраў проста іх, якія больш пасуюць пад тэму,
ці больш ставяцца пад тэму. Яны ўсе выглядаюць у выніку асобна, але не тое, каб я часта імі карыстаюся. І або карыстаюся, адкрыў, штосьці зрабіў, закрыў. Таму мяне задавальняе, хаця ідэальным я это не назову. Ну вось па гэтай прычыне я не магу сысці з гнома. Вось гном мае добрыя дэфолты. Ён мае сваю сістэму, шмат праграм для гнома зроблены ў яго тэме. І калі ты адкрываеш гном, то Ён цэласны факт. Так. Я доўга карыстаўся гномом, асабліва як выйшаў апдейт, калі не памыляюсь, это быў 40-й апдейт. Гады 2 таму, мне здаецца. Яны, так думаць, канчаткова пераехалі. Да не 5. Я ўжо дакладна быў позже. Яны пераехалі на Wayland цалкам, а Wayland мне быў цікавы заўжды, бо ён лепей працуе з трэкпадамі, а я абожнюю трэкпады. Я реально просто я пабачыў навіну, што выйшаў Gnome 40, я поставіў свой арч абнаўляцца, а мышкай клацаў ужо заказаць макбукаўскі трэкпад, ну, эплаўскі. Бо я абажаю просто гэтыя трэкпады. Мне здаецца, это найлепшы спосаб узаемадзеяння з аперацыйнай сістэмай, калі ты не гуляеш, вядома. Там лепей мышка. Нават калі ты актыўна карыстаешся клавіатурай, магчымасць пальцамі там пераліснуць паверхні працоўныя, столы, там, зазумить, яшчэ штось, это, ну, больш, чым мышка, так бы мовіць. Слухай, я пытаюсь вспомнить твои фотографии твоего працоўнага месца, я не бачу там трэкпада. Ён ёсць, ну, скажем так, мне здаецца, што большую частку, калі я здымаю штосьці, у мяне прям зараз тады включена вінда, і тада там я трэкпадам не карыстаюся, але калі Linux, у мяне трэкпад ляжыць побач. Я вось не трэкпады не мог полюбіць. Мне альбо такая большая мышка, як зараз популярна Logitech MX, высокая. Альбо я да, у меня так само такая мышка. Я ведаю, у меня так само такая мышка. Это так само, ну, блин, вельмі крутая мышка. Я згодны. Лепус, напэўна, прыйшоў бы нам зараз, надаваў бы люлей і сказаў бы, што это Logitech. Фу. Ён, по-моему, яры праціўнік. Здаецца, ён калісь сказаў, што ён быў амбасадарам Logitech раней. Ну так, ён просто расчараваўся, бо яго там ледзь не кожная мышка, калі я правильно помню, ламалася вельмі хутка. Ну, моя нават зацікавіў, я пайшоў шукаць якой-небудзь апошні фотаздымак з маім працоўным месцам і ці не было там трэкпада. Можа, ты просто не заўважыў. Я на клавіатуру глядзеў. Ну, вядома. Моя мышка жыве ўжо гадоў 5. Ай. Слухай, ну я вот нават відосик зараз заўважыў, і у мяне там дакладна... Вось я тебе в тэлеграмчык скінуў. У мяне там дакладна ёсць трэкпад на гэтым відосіке. Вось, што насамрэч тычыцца Hyperland непасрэдна. Мне вельмі падабаецца на самой справе. Это, вось, мне заўжды падабалася з аднаго боку функцыянальны стайл VM, але больше з іх былі непрыгожыя. Ну, типа, яны не радавалі глаз. Яны задачи такой не преследовали, але мне хацелася, разумееш? І таму Hyperland мне вельмі падабаецца менавіта тым, што это адначасова і функцыянальна, і прыгожа. Дэфолты вырашаюць заўсёды. Вот калі тут нешта открываешь... Мы бачым па колькасці карыстальнікаў макбукаў, вядома, дэфолты вырашаюць, але я ўсё роўна вельмі люблю наладзіць штосьці пад сябе. Я бы так сказаў, у свеце вось VM-аў, а не DE, дэфолты немагчымы, але магчымы типу юзер-канфігі, які ты можаш типу аднім клікам паставіць. І, ну, здаецца, тут нават у афіцыйнай докі Hyperland па наладке там ёсць pre-configured distributions, дзе ты можаш просто спампаваць чысці канфігі, і оно типу адначасова у тебе пакрасіцца так, як задумаў карыстач. Ну вось дэфолты ў сэнсе, што нават калі гэта высокакастамізаваны нейкі інструмент, павінен быць нейкі экзампл, дзе там усё паказана, як можна наладзіць, і па дэфолту зроблена так, што выглядае прыгожа. Напрыклад, той жа NeoVim, які мы ўжо будзем абмяркоўваць не раз, напэўна, існуе шмат дэфолтовых налад, ті же Shweti, Vim, NVChat, Kickstart, і без іх, магчыма, NeoVim не выкарыстаўся папуляр. Ну, вось бачыш, это ж па факту таксама кастамерскі дэфолт. Это не дэфолт NVIM, это нейкі канфіг, які быў напісаны кімсьці. Так і на самой справе з Hyperland'ом. Я на свою канфігуру з нуля, прям з нуля,
але агулам, ну, типу, існуюць карыстальніцкія канфігі, які ты можаш просто паставіць. І на самой справе менавіта з Hyperland, мне здаецца, іх стала вельмі шмат. Прычым вось такіх ледзьве не аднаклікнутых, ці калі ты запускаеш нейкі камандны радок, і яно тебе якраз таки туйна малюе, дзе ты там па крокам праз візард пройдзеш, і ён табе ўсё паставіць. Hyperland кайфовы, я калісь карыстаўся i3 у свой час. О, я теж ім карыстаўся, крыху свей паспрабаваў. І Вельмі. Awesome VM яшчэ, помню, такім у меня быў. Але даўно, прям даўно. Вось, адзінае, што на Hyperland зараз мне не падабаецца, я не змог наладзіць так, каб змяняць цёмную светлую тэму. Вот апошні час мне гэта падабаецца, я днём карыстаюся светлай тэмай усяго. Все праграмы светлыя, все. А ўвечары, когда пакой зробіцца цёмным, я раблю цёмнае. Мне здаецца, я яшчэ не апошні раз буду казаць гэту фразу, але я старавер, у мяне яна заўсёды статычная. Але я бачу канфігі, якія падстрайваюць працоўны стол пад абоіну. Это не зусім тое самае, што ты запытваеш, але тэарэтычна. Там ёсць Pywall, здаецца, такая штука, якая можа па выяве выдзеліць асноўныя тыпу колеры, у пераменныя запіхаць у файл, а ты потым падцягваеш у сваіх канфігах гэты файл і выкарыстоўваеш гэтыя колеры як пераменныя. І такім чынам у тебе обновляется wallpaper, і у тебе типу, ось подстраивается под гэты wallpaper. Тэарэтычна можна было б, напэўна, тут дадаць крыху крона, типу, падмяняць вось гэтай колеры залежна ад часа. Я так, канешне, у гэты бок капаў, але да, это пердолінг, што называецца. Трэба сидзець і канфігурыць. Ну вось, так. Для мяне гэта дэфолты, каб можна было адмяняць это. Як зараз робяць ва ўсіх ДГ. У мене є пам'ятаю про косміку. Ти береш карыстацца? Космик это от фреймворка, то что? Ці от System 76? System 76. До речі, на радці. Не карыстаўся, але ж гэта форк гнома, не? Не. Яны ж раней рабілі форк гнома, але калі гном 43 з'явіўся, или 44, яны такія вырашылі, што занадта складана падтрымліваць гэты форк, тягнуть себе это обновление и вырашили писать нуля на расте. Это яны в PPS по дефолту, да? Ага. И он визуально подобный на гном. Не, и так само, я не спробовал. Яны тайлы там робят. Основная фишка, ты можешь переключать альбо тайловый, альбо плавающие окна. Так что, магчыма, ёсць будучыня в гэтай. Ну, я бачу вельмі моцны да падобнасці на гном па скриншотах. Ну, таксама дзерку, пар. Не ведаю, што ў гэтай ёсць, кроме пара. Ну, экасістэма якраз такі, на самой справе, што, напэўна, мне вельмі падабаецца ў DE, это магчымасць адкрыць мясцовую кантрольную панель, дзе ўсе наладкі собраны разам. І штосьці наладзіць, і гэта будзе, ну, яно будзе прымяняцца на ўсю астатнюю сістэму, а не так, як ты робіш в тайлінгі, в VM-ах просто, не абавязкова тайлінгавых, дзе кожны інструмент ты мусіш канфігурыць па-асобку, хутчэй за ўсё дзесьці рэдактарам у канфігах. Ну, карацей, это вяртае нас да тэмы UI супраць CLI. Калі падводзіць такую лінію пад усім гэтым, можна сказаць, што так, кожнаму моманту свой інструмент. Типу, штосьці ўсё ж такі асабліва, што тычыцца UI, прасцей канфігурыць у UI. Вось увогуле для мяне DE, то зараз такое, знаеш, углубляю цікавасць DE, бо гэта інструмент, каб запусціць Firefox тэрмінал. То ты яго яшчэ патрабуе. Я калісь, знаеш што? Мне i3 быў патрэбен калісь до таго, як я пачаў вывучаць Tmax. Бо калі ты працуеш, табе трэба шмат тэрміналаў, дзесь і тэсты запусціць, дзесь і яшчэ што. А калі ты карыстаешся Tmax'ом, то увогуле навошта табе гэты тайлы? На адном акне запусціў Firefox, на другім тэрмінал. Усё. Ты можаш працаваць. Таксама маеш рацыю. Я на самой справе, да, я так як гном перайшоў першы на Wayland, прям па змаўчанні, я на самой справе вельмі доўга карыстаўся гномом, бо, ну, типу, табе патрэбны толькі Tmax і браузер, ты тут маеш рацыю абсалютна. Я закіну наступную тэму. Ну, раз мы, да, зачепілі Tmax, вполне логічна, што мы зараз будзем абмяркоўваць што? IntelliJ?
Зеліж. Зележи, господи. Понабираюся аднолькавых імёнаў. Ну, рассказывай. Ты штосьці ведаеш пра селеджы, я толькі бачу, што это а-ля ты Макс, але я карыстаю... Я ўжо казаў, што я буду часта казаць гэтую фразу, але я старавер, у мяне ты Макс. Слухай, у меня таксама ты Макс, але зеліж гэта інструмент, на які я гляджу час ад часу. Ён чым прываблівае? Па-першае, ён напісан на радце. Гэта адразу плюс у карту. Па-другое, ён по дэфолту выглядае больш прывабна за T-Max. Бо калі ты запускаеш T-Max першы раз, такі, так, гэта інструмент для старавераў. Дзеліш, там ёсць будаваныя тэмы, ты запускаеш, там можа быць прыгожа, і там добры мануал. Калі ты адчыніш гэтую навіну, а там... Ну, я бачу, што яны дадалі прям UI для канфігурацыі. Прабачце, TUI. Термінал UI, да, для нейкай канфігурацыі. Якраз у гэтым апдейце. Это, то есть, так, я его не запускал, а лет дали, и я хочу звернуть увагу, яны, вось калі запускаешь зеліш, ты адразу бачыш кодкі, якія можна уцікаць, каб карыстацца. Бо гэта вялікая такі бар'ер для таго, каб карыстацца T-Max. Трэба вывучаць кодкі, ты іх не бачыш, трэба памятаць. Зеліш з гэтага пункту гледжання яна больш прывабная для пачынаючых. Але... Ну, да, напэўна, але з іншага боку, там, глядзі, эта палка таксама пра два канцы, тыпу, калі ты ўжо вывучыў гэты ходкей, навошта іх табе пастаянна бачыць? Вось таму я не магу перайсці на зеліш з T-Max. Я ўжо T-Max вывучыў. T-Max быў правы, так бы мовіць, меў рацыю. Я, конечно, не думаў пра гэта, я думаю. Ну, магчыма. Але насамрэч распрацоўшчыкі зеліш гэта разумеюць. І вось увесь час у іх былі свае ходкі. І апошні апдейт яны намагаюцца зрабіць іх больш падобнымі на T-Max. Там нават ёсць T-Max мод, калі ты націскаеш той самы Ctrl-B і ходкі T-Max працуюць. Наколькі я памятаю. Вось. І што яны зараз спрабуюць зрабіць, на чым фокусуюцца, што ад них чакаюць, гэта дэфолтовыя ходкі, якія не канфліктуюць іншымі праграмамі, тым жа Vim. Прабачце, але як Vim карыстальнік, я типу здзіўлены, навошта рабіць вось такой тэрмінал мультиплексер, які канфліктуе з Vim. Ну, типу, мне прям навошта. Ну, слухай, ну калі не карыстаешься Vim, то праблема не існуе. Так а навошта табе T-Max на самой справе? Ну, я ж табе расказваю. Іншы мультиплексер. Першае акно гэта можа быць SSH-сесія на сервер. Другі гэта тэст ты запускаеш. Трэці ты докер падняў. Чацвёрты гэта база. Ну, у большасці тэрміналаў ёсць табы для гэтага, в прынцыпе. Ну, калі ты чалавек, які не сидзіш у Vim. Ну, просто мне в Vim, калі я сижу, мне прыемна мець побач непасрэдна панель, ну, не ў асобным, типу, не ў асобнай табе. Спліт? Да, спліт. Дзе у меня тэрмінал, які знаходзіцца ў той же працоўнай дырэкторыі. Ну, і я ранаю каманды там, будь то тэсты, будь то білд, будь то яшчэ штось. Я таксама так спрабаваў калісь. Але ж вырашыў, што падобнае акно рушнікі. Ну, дарэчы, вось гэты Primeagen контент креатор, я не так давно натыкаўся на яго відос. Ён таксама сказаў, што ён карыстаецца менавіта тым фактам, што его, напрыклад, першае вакно это заўсёды Vim, другое акно это заўсёды тэрмінал, і типу ён не карыстаецца вось гэтымі пейнамі, сплітамі. І типу я прям здзівіўся, типу, мне таму гэта здаецца зручным, бо это мой, мне здаецца, это мой асноўны workflow, типу у меня одна сторонка T-Max, гэта фактычна один проект. Ну, одна кодовая база, давай так. Бо проект вялікі, шмат сервісаў у ім. І типу у меня типу на першым один кодовая база, один сервис. Там у меня NVim, там у меня звычайна 1 ці 2 термінала прямо у гэтым воркдзеле. І кожная вокладка T-Max такая ж, збольшага. Плюс парочку таких, якія, типу, ведаеш, я не ведаю, захацеў новы пакет паставіць, я стварыў новую панель, новую табу, і туды штосьці там напісаў. Слухай, у гэтым вялікая розніца паміж гэтымі буйнымі камерцыйнымі праекты, ты ж IDEA, і всякія CLI і TUI, якія робяць апошні час. Бо яны дазваляюць табе будаваць свой уласны workflow для гэтых усяго.
Вось што ты казаў, Primeagen, он сам прапагандуе уласны workflow, то есть PDE, Personal Development Environment. То есть, калі ты разумееш, што я націснуў гэтую кнопку, і адбудзецца то, што мне трэба на клавіатуры. Ну так до сваёй спліт-клавіатуры можна дайсці, між іншым, якая цалкам кастамізуецца пад цябе. Ну так. До чаго я і дайшоў. Подписывайтесь на канал «Программистский код». Остается только чекать, что клавиатура это опошний крок, и больше не треба ничего покупать. Ну, я подумаю, что я, может быть, крыху позднее, не зараз, зроблю все ж таки low profile себе сплит клавиатуру поглядеть. И, может быть, поспробую не вось гэтыя шумные блакитные свечи, а штосьці тихое для цікавости. Бо я не так давно заўважыў, што калі ты карыстаешься блакітнымі свечамі, табе это можа і падабаецца, але калі хтосьці карыстаецца блакітнымі свечамі, это я запікаю гэта. Сам лишь ковид дапамог, усе просто из дома, і все равно і свечи. Так, але зноўку, ведаеш, у чым складанасць? Я ловлю себе на моменце, што бывае, мне задзюбаю сидзець за працоўным столом, але хочется, там, не ведаю, pet project паціскаць, штосьці яшчэ. Я беру лэптоп, сажусь кудысь на канапу, там штосьці включаю сабе і так паралельна, так, с аліганца штосьці клікаю і разумею, што мне незручна карыстацца клавіатурай. Кверти звычайнай. Вообще незручна. Мне не хочется ёй карыстацца. Ну вообще. Не ведаю, як гэта патлумачыць, але мне хочется прынесці сваю спліт-клавіатуру. І я разумею, што калі у меня там раптоўная камандзіроўка ў офіс будзе, то я хутчэй за ўсё хочу взять свою клавіатуру. І дзякуй Богу, я магу ее взять, але я не ведаю, як будуць рэагаваць іншыя людзі. Походу прыйдзецца букаць перагаворку на цэлы дзень і сидзець там, каб нікаго не дратаваць. Я вось таксама чакаю гэтага моменту, калі паклічуць у офіс мяне. И так само, вот, знаешь, как приходишь на работу в офис, тебе выдают клавиатуру, звычайно выдают какое-то дешевое говно. Там такая HP, low profile, где-то руки начинают пролезть праз пару годин прат уже. И ты это ездишь в офис, треба брать свою клавиатуру дома, которая призвычайная, всякая звучная, и да, иди кликай, так что будешь бояться працаваць, наверное. Ну, не ведаю на самой справе. Мне на большасці моих прац выдавалі топ-лэптоп. Ты мог запросіць нейкія аксесуары да яго, але часцей за ўсё іх сам сабе браў, у сэнсе, што я хутчэй за ўсё хочу ім карыстацца потым. Ці браў тыя аксесуары, якія ў мяне ёсць. Вось, таму насамрэч для мяне звычайна не праблема. Але праблема зараз вось, да, і менавіта ў тым, што я не магу карыстацца звычайнымі QWERTY-клавіатурамі. Ну, магу, але это прям пакуты, боль і вось гэта вось усё. Вось ён, experience, старасць. Тебе уже свое кресло зручное, своя клавиатура, мышка, монитор. Ну, ездишь в офис и покутуешь. Я столько, калі падумаць, я столькі грошай у свой хатні офіс у бабахаў, што реально, каб працаваць дзесьці, трэба прям, прычына. Так, нейкая, сур'ёзная. Меня просто так, да, со своего домашнего офиса не достанешь. Ніякая кампанія уже не зможа прапанаваць такія условия дома. Так, калі я чую, што хтосьці там пераходзіць зноў на офісныя умовы, я реально здзіўляюся, асабліва вось, так бы мовіць, у нашых шыротах, калі, не толькі ковід паўплываў, карацей, на тое, дзе людзі зараз знаходзяцца. У наших польскіх шыротах. Вось, я вельмі здзіўляюся, калі чую навіны пра тое, што людзей заганяюць назад у офісы. Бо, за гэты час просто людзі реально раз'ехаліся. Насамрэч, я ведаю, што і в Амерыцы, замест таго, каб здымаць там кватэры ў дарагім Сан-Франциско, людзі едуць у глубінкі і працуюць аддалённа. Так, чуў такія навіны, по-моему, абмяркоўвалі людзі, што ў Лондоне какие-то Amazon, хто патрабуе людзей вярнуцца ў офіс, але ўсе з Лондона таго з'ехалі, бо жыць там вельмі нятанна. Ехаць цяпер у офіс у Лондоне гэта шмат грошай, это незручна, і людзі збіраюць, напэўна, звольніць, щоб вяртацца ў офіс. Карацей, это фатальная памылка, я так лічу. 5 гадоў працавалі аддалённа, цяпер зноў цягнуць усіх ва офісы, это памылка. Абавязкова менавіта. Я разумею, што ёсць людзі, якім зручней працаваць у офісе. Так, рабіце гэта апцыянальна. Мне нават варыянты,
калі ты 2 дні типу працуеш в офісе абавязкова, яны таксама не задавальняюць. Ну типу, чаму абавязкова? Ну можна наладзіць працу аддалённа. Мы гэта ўжо бачылі апошнія 5 гадоў, дарэчы. Мы бачым гэта, што людзі могуць працаваць аддалённа. Не ў ўсіх атрымліваецца это прям вельмі прадукцыйна. Ёсць людзі, якія прям патрабуюць офіса і гэтак далей. Я это зразумею. Няхай вось яны і ходзяць. Ну так, мне тут здаецца, гэта праблема менеджерам насамрэч, што яны не могуць арганізаваць працу. І такім чынам яны спрабуюць вырашыць сваю праблему, свае не ўмеюць. Факт. Ну так, я думаю так. І дарэчы, трэба адзначыць, што працаваць з людзьмі, якія ходзяць в офіс, аддалённа крыху складана, бо звычайна яны на сазвонах пастаянна шум вакол у іх. Гэта прям вельмі перашкаджае. Ну так, я калі ходзіў в офіс, то прымусіла мяне шукаць новыя навушнікі было. Нават сам ідзеш на созвон, а это open space звычайна. Конечно, нічога не чуваць не буду. Ну, дарэчы, open space, как бы. Я б яшчэ разумеў, каб офіс мог прапанаваць табе хоць прыблізна тыя ж умовы. Умоўна, у кожнага свой кабінет, Я разумею, типу, што это я шмат чаго хачу, але тэарэтычна, типу, яно ж патрэбна на самой справе. Ну не каждаму, а вось agile камандзе даць кабінет. Ну хаця б, да. Давай так, добра. Agile команда это у нас что по подручнику? Это команда, якую можно накормить одной пиццей. Ну и все, вот, добре. Насамрэч, да. Тут я згодны. Окей, может быть не персональные кабинеты, але на невеличкую команду по кабинету мае сэнс. Так, нешта мы дзеліш вельмі адышлі ад размовы, на залеж забілі, да? Ну, што мы можам зрабіць, які вынік з этой размовы? Што рабіце свае воркфлоуы, зручныя вам. Ну і за зеліш можна сачыць, калі вы не карыстаецесь Tmax, калі для вас гэта складана, паглядзіце на зеліш, ён прапануе дэфолты зразумелыя. Калі вы карыстаецеся Tmax, таксама можете паглядзець на зеліч, бо я збіраюся. Паглядзець можаце, але у меня вось такі эксперыенс, што я вярнуўся на Tmax, бо уже свой канфіг на Tmax, цікавы, прыгожы, які падабаецца, уже воркфлоу пабудаваны, і навошта гэта пабудаваць. Што у тебя в канфіге по Tmax? Мне там, блин, радкоў 10, напэўна, напісаны. Хітер прыгожы. Tmax. Канфігі пашоў глядзець. Так, я, ну, ладно, у меня крыху больше, але, ну, типа, это бинды а-ля Vim, типа JKLH в копи моуде. Это base index 1, бо, бляха, вось, это прям подводка до нашей темы по одному из видосов, это zero indexed, это помылка. Дык вось, у Tmax zero indexed это помылка. Там у base index у меня завсёды 1. Вось, и 3 плагина. TPM, Tmax Sensible, Nord Tmax. Я, до речі, не ведаю, что такое Tmax Sensible, але ладно, я уже не помню, что это. Все. Ну, слухай, у меня, самрэч, так само то, что ты пералічыў, так некалькі биндов для сеткі я зрабіў. І я зрабіў тему. До речі, про тему для Tmax. Я калісь шукаў шмат тэм, і каб не падабалася, і там везде былі забінджаны свае колеры. Але я так высветліў, што Tmax насамрэч выкарыстоўвае колеры тэрміналу. Калі наладзіць тэрмінал свой добра, то Tmax усё падцягне, і дэфалтовы будуць вельмі прыгожыя. Трэба толькі стыль наладзіць. Слухай, ну тут мне крыху складана сказаць, бо типу, мне не падабаецца даволі такі брудна-зялёныя колеры по дэфолту, але я паставіў просто Nord Tmax тэму у Tmax і быццам бы яно пафіксіла ўсе мае праблемы. Я там уже далёка не капаў, типу. Ну ты ж сказаў, што Kitty ты наладзіў таксама пад Nord, так? Ну, типу того, но это быў літаральна бэкграунд. Ну там можно все колеры наладить, и вот будет добрый дефолт у Tmax. Ну фиг его веда. Не, чакай, я згадал. У меня на Kitty так само некий конфиг спампованный для Норда. Там колеры наладжены. Але дефолт на Tmax не выглядає як Норда. Ну зразумела. Там може колись запушу тебе вот GitHub свой наладим. Захочешь поглядеть, что там. Ну, я до речі, сам тут файли поклав под контроль версій, але у мене у приватному репозиторії лежать, бо я щось ведаю. Засмучився раптом, я щось персональне закомічу. Так, давай поглядим наступну тему. Що ти нас вибираєш як наступне? Що на тебе глядіть? Як казали в тому самому радіоті. Давай на Vim. Давай. По Vim. Була конференція
скільки, 2 тижні тому, здається, вже. Уже 2 тижні пройшло. Мені здавалося, тільки недавно бачив анонси. Мені здається, 2. А насамрэч, я канференцію сьогодні глядзеў, яна даволі вялікая. І там было шмат абмеркавання як самого Неуловімай, так і всяго, што вакол яго. Мне крыху здаецца дзіўным, што ёсць цэлая канферэнцыя, і пра што ён там абмяркоўваць? Пра плагіны? Распавядзі крыху. Вось спачатку выступаў галоўны мейнтэйнер Неуловім. Ён расказваў пра то, дзе зараз Неуловім на глобальным рынку і куды яны будуць рухаць. І цікава было, што яны абмяркоўвалі насамрэч канкурэнтаў сваіх. Як гэта прынята ў Неуловім асяроддзі, не ўзгадваць VS-код. Это великие конкуренты, и увогуле не дрэнна не карыстаюцца. Але вось галоўны мейнтэйнер сказаў, што VS Code гэта наш асноўны канкурент, і нам трэба намагацца неяк будаваць Неуловім у VS Code, или што такое, і неяк супрацоўнічаць з імі і рабіць то, што яны робяць. Бо у VS Code ёсць галоўная перавага, гэта як marketplace. Marketplace гэта тое, што прываблівае тых людзей. У Неуловіма... І телеметрыя. А гэта то, што не прываблівае. Дарэчы, ён сказаў, што мы не можам сказаць дакладна, чаму людзі карыстаюцца Неуловім, бо у нас няма телеметрыі, у нас няма ніякіх даных. Ну, мне, дарэчы, у плане телеметрыі спадабалася, што зрабілі Google з Golang. Я не ведаю, ці бачу тут гэта, наверное, ці не, але яны зрабілі opt-in телеметрыю. То бок, калі ты хочаш паўдзельнічаць у развіцці, ты выставляеш спецыяльную варыянт там пераменную, і тады телеметрыя будзе адпраўляцца, а не opt-out. Цікава. Вось, і я працягну. Яны згадалі другого канкурэнта, гэта Z, это называецца, такі рэдактар. Чуў такі. Вось, і яны сказалі, што больш насамрэч канкурэнтаў не існуе, бо ўсе астальныя рэдактары гэта насамрэч поркі VS Code, і можа яны ўвогуле існуюць. І гэта выглядае, мне здаецца, даволі слушна. Рэдактар не так і шмат. Vim, гэта VS Code, і гэта Z, які насамрэч пакуль не вельмі папулярны, але яго ёсць будучыня, бо ён напісаны на Расце. Вось. У тебе есть некоторая спонтанность до проектов, які написаны на Расце, да? Ну, у меня быў такі вопыт, я хочу іх распавесці. Ведаеш такі тул RAF для Python? Так, вядома, карыстаюся. Вось, я калі... У нас на проекте был PyLint для того, каб рабіць статычны аналіз кода, і ён на нашым проекте правяраў код за 1 минуту. Я такі... У нас Black был заўсёды. Ну, і Black у нас был, і... Ну, Black так само павольней, чым RAF, да. Вот, я такі пампую RAF, запущу, погляджу, як он працуе. Пампаваў, запусціў, і он мне так... адразу нейкі адказ. Я такой, што, напэўна, не працуе, херня нейкая. Паспрабую яшчэ раз запусціць з іншымі параметрамі. Запусціў, адразу гатова. Такой, не працуе. Открываю гід, а там ён усе файлы праглядзеў. Я такой, што? Бывае такая хуткая? І яшчэ і выправіў. Ну. На самой справе, ёсць жа ж, мне здаецца, было 10 калісьці такая вось смешная навіна, што, тыпу, людзям не заўсёды падабаецца, калі штосьці працуе занадта хутка, яны думаюць, што яно не працуе. Тыпу, ты зараз трапіў проста ў гэты момант. Ну, вось так. Я просто привык, что вот у нас питоновское приложение такое, ну, працуе неяк, ну, реквест там за секунду обрабатывае, нешта такое. Я такой, існуюць мовы праграмавання, якія робяць усё хутка. Я такой, давай глядзець на гэты раз. Што і як? Раз складаны. Я рабіў некалькі падыходаў да яго вывучэння, ён складаны. Знаеш што? Хутка будзе гэты, як это кажуць, эвент перад калядамі. Рэчы, кожны год перад калядамі адвент-календар па праграмаванню робіць. Адвент-код ты маеш на ўвазе, да? Так. І гэта можа быць добрай нагодай, каб вывучыць новую мову праграмавання. Вось у прошлом году я рабіў гэта на Расце і такім образом паспрабаваў яго вывучыць. Ну, разумееш, тыпу сінтаксіс зразумець не складана. Мне шмат чаго падабаецца ў Расце. Тыя ж трэйты, тыя ж функцыянальныя нейкія такія, як правильно сказаць, асаблівасці, якія яны пазаімствавалі з функцыянальных моў праграмавання, мне вельмі даспадобы. Але, тыпу, ownership, memory management, вось гэта ўсё мне выбухае мозг, і я рэальна, па-мойму, некалькі разоў пісаў неяк у тым жа твітары, але даўно-даўно, што вось бы мне нейкую мову праграмавання, якая якраз, але з, ну, типу, з гарбіж-калекторам.
Таму ты Бо мне вельмі падабаецца сінтаксіс, мне прыемна з ім працаваць, але memory management мяне дратуе. Ну, не дратуе, мне складана. Это, типу, нашмат складаней, чым для мяне, чым, ну, типу, класічнае разуменне, як это у C++, калі у тебе ўсё ж такі, типу, больш вольнасці ў гэтым плане, але і больш цана памылкі. А ты глядзеў на Зік? Я чуў пра яго, і я думаю неяк паспрабаваць, бо так, ён здаецца, вось якраз такі пад мой запыт амаль падыходзіць, у сэнсе, што ён больш вольны раст. Ён не з garbage коллектором, але ён больш вольны. Ну, вось я таксама чуў, што людзям падабаецца, але я яго не чапаў яшчэ. Ну, я, типа, палістаў дакументацыю па яму, і мяне крыху здзівіла тое, што там паўсюль ёсць нейкі алакатар. Ну, в сэнсе, не нейкі, я разумею, для чаго ён. Але... Типу, это крыху адразу шум нейкі, типу, які табе крыху не дазваляе, не ведаю. Ну, крыху перашкаджае канцэнтрыравацца на бізнес-задачы, бо ты думаеш яшчэ і пра low-level. Ну, да. Зато добрая зарадка для мозга. Вывучыць новую мову праграмавання, і ж раз разбірацца, як ён працуе з памяццю, гэта такі... Зубадрабельная такая штука, факт. Падзёрыць. Я на самой справе усім, хто мае нейкую сувязь з фронтендом, заўсёды раю паспрабаваць Elm-Lang. Ён на самой справе і натхніў усе гэтыя сучасныя рэакты у сваю чаргу. Это вельмі клёвая штука, функцыянальная мова праграмавання, якая кампілюецца ў JS. Але калі яна скампілявалася, то вось як нейкая такая падобная гарантыя, як у расце, калі яна скампілявалася, то яна, ну, типу, не будзе кідаць табе там exception, бо, ну, яно на роўні сістэмы тыпу даволі моцна правярае код, ну, карацей. Ты ўсё яшчэ можаш зрабіць лагічны баг, вядома, як і заўсёды. Але калі яна скампілявалася, то яно ў цябе в рантайме не ўпадзе. Гэта сінтаксіс цікавы, даволі выглядае проста. Але тыпізаваная мова. Вось я шмат працаваў апошні час з Python'ам, і пасля гэтага перыяду я зразумеў, што я люблю тыпы мовы праграмавання. Я люблю тыпізаванне мовы праграмавання. Так, я першапачаткова пачынаў з Python'ам. Ну, типу, это была асноўная моя мова і адзіная моя мова праграмавання асноўная. Потым я пачаў дадаваць сабе ў жыццё Golang, крыху, якая таксама статычна тыпізаваная. А яшчэ потым я папрацаваў у кампаніях, дзе актыўна карыстаюцца MyPy, і зразумеў, што да, тыпы нашы ўсё. Ну, потому что Python так кажуць, ось, тут не надо тыпы пісаць, можете быстро это зрабіць. А потом ну, по интернет на продакшне як валится заўсёды. Думаеш, лепей я буду пісаць гэтыя тыпы. Цалкам згодны. Ну, тыпізацыя нават апцыянальная, як у Python, дапамагае. На вялікіх праектах асабліва. Раю інвестігаць у гэтую справу крыху часу, калі ёсць магчымасць. Ну так. Нормально так пра NeoVim паразмаўлялі. Я зараз працягну. Тут столькі цікавага насамрэч. Насамрэч, што было цікавага, гэта LSP абмяркоўвалі. Была дзяўчына, яна то ли галоўны распрацоўшчык, то ли адзін з мэйнтэйнераў працуе ў Microsoft і робіць LSP. Яна згадвала... Дарэчы, я бязмерна, напэўна, удзячны Microsoftу за адзіную, напэўна, добрую рэч, якую яны зрабілі, это LSP. Бо, ну, тыпу, вау. Гэта вялікі бустер для NeoVim. Яны з гэтым усім пагаджаюцца. І вось, яна расказвала пра праблему LSP. Гэта складанасць з распрацоўкай. То, што зараз код LSP ляжыць, па-мойму, у рэпазіторыі VS Code. І для таго, каб дадаць і змяніць нешта ў спецыфікацыі, трэба спачатку гэта рэалізаваць у VS Code. І гэта запавольвае распрацоўка ў гэты саппорт. То бок і тут Microsoft, канешне, дапамог у дужках. Ну вось яны намагаюцца VS Code свой піарыць больш за ўсё, да. І ну, зразумела, да, у іх мэта свая. Ім, ну, як кампанія, ім не тое, каб моцна цікава падтрымліваць open source у гэтым кантэксце. Ну, мэта любой кампаніі. Это хутчэй рэпутацыйны нейкі момант. Таму ён, бачыш, вось, агулам добра, але ўсё роўна не гладка, тыпу. Ёсць шерахаватасці. Як гэты скриншот з апошняй канферэнцыі нейкай Microsoft'скай. Windows the most open operating system. Ну, это да, это асабліва смешна. Піар-то, хлопцы. Што яшчэ было цікавага? Што цікавага, яны абмяркоўвалі Tricitor, таксама цудоўны тул у NeoVim.
трэба паразбірацца, але ту, які дазваляюць парсіць код і разумець яго архітэктуру. Ось я не памятаю, у VS Code здаецца нешта іншае выкарыстоўваць. Тут не подскажу. Ну, мне здаецца, это аналог IntelliSense, не? Ну, типу, разбить файл табе на AST древа. Ну, да. IntelliSense гэтым займаецца в технологиях Microsoft. И Visual Studio, Visual Studio Code. Але могу помыляться. Магчыма, IntelliSense это больше про autocomplete, хотя, зноўку, калі уже Language Server Protocol з'явіўся, мне здаецца, от IntelliSense там нічога не застаецца ўжо. Не, ну яны робяць розных справаў. То есть это неувіме... Так, я маю на увазе раней, калі там ва ўніверы вучыўся, C-Sharp'ам займаліся. Мне здавалася на той момент, што IntelliSense гэта вось пра autocomplete і так далей. Магчыма, так і было, але зараз можа быць якраз такі сапраўды AST дрэва. Асноўная задача IntelliSense, а рознымі autocomplete-амі займаецца Language Server Protocol. Я пра гэта. Ну, можа IntelliSense то і то робіць до сих пор у Visual Studio у вялікай. Ну, невядома дакладна. Вось, і яшчэ тэма, якая будзе цікава, якую мы яшчэ не краналіся у меркаванні, гэта штучны інтэлект. А, ты з Neovim уже скончыў, да? Гэта было на канферэнцыі Neovim. Яны таксама абмяркоўвалі штучны інтэлект, яны абмяркоўвалі плагіны, і пра штучны інтэлект нават казаў, даецца галоўны распрацоўшчык Neovim. Зараз цікавы тренд увогуле на рынке. Многія кампаніі спрабуюць прадаваць штучны інтэлект як інструмент. Так, з'явілася даволі шмат розных кшталту ідэ, якія прапануюць табе штучны інтэлект як частка твайго флоу па напісанню кода. Нават не як частка, як асноўны твой флоу. Гэта мяне пужае не ў сэнсе, што божа хто мяне заменіць, а ў сэнсе, ну карацей, ладно, я так разумею, мы бліжэй да наступнай тэмы гэта будзем абмяркоўваць. Давай, кажы. Мне не падабаецца той факт, што штучны інтэлект прапануецца як асноўны флоу. Ну не ведаю, можа это менавіта моя основа, ну, мои тараканы, так бы мовіць, бо штучны інтэлект гэта мадэль, якая навучылася на ўсім, што існуе ў інтэрнэце. Усё, што існуе ў інтэрнэце, я б не сказаў бы, што ўсё добрае. Я не ведаю, можа, я занадта добра сябе думаю, але я думаю, што я вышэй за сярэдняга праграміста па сваіх навыках і гэтак далей. І таму я думаю, што мне штучны інтэлект будзе не дапамагаць, а перашкаджаць. Я не тое, каб маю досвед непасрэдна такой штукі, ну, взять ідею, якая ідзе са штучным інтэлектам, і паспрабаваць і выканаць задачу якую-небудзь. Ёсць шанец, што она вельмі можа дапамагчы якраз такі ў рутынных задачах, які ведаеш. Ну, заўсёды, ты не заўсёды, карацей, вынаходзіш рухавік там. Ты даволі часта робіш даволі сумныя, аднолькавыя, падобныя задачы. І вось, можа быць, у такіх месцах вельмі добрае месца для штучнага інтэлекта, для дапамогі. Адзіны досвед, які я ўсё ж такі прям практыкаваў, это я выкарыстоўваю штучны інтэлект у якасці резінавай гумавай вудкі качкі. Я тупо задаваў яму пытанне, слухаў яго адказы, разважаў далей на гэтую тэму і такім чынам прыходзіў да нейкай сваёй ісціны, да нейкай сваёй праўды. Вось. І тыпу праз... Ну, менавіта як вось гумавая вудка, але гумавая вудка качка, божухна. Менавіта як гумавая качка, але гумовая качка ўсё ж таки маўчыць, а эта штука яшчэ можа штосьці падказаць, куды пакапаць, так бы мовіць. Ну, слухай, ёсць такое, людзі казалі, што асноўная задача гэтых всех вялікіх моўных мадэлей гэта зрабіць такі адказ, які статыстычна найбольш верагодны. То есть, па сутнасці, яны заўсёды адказваюць нешта такое, як бы нармальнае, а сярэдняе. Яны ніколі не зробяць нешта добрае, але могуць зрабіць нешта дрэннае, там рэч. І людзі вось на канферэнцыі казалі, што штучны інтэлект гэта не павінен быць асобным прадуктам, гэта павінен быць інструмент, які дапаўняе твою працу. Таму існуе там шмат плагінаў такіх аддонаў, всякіх редактараў IDE, і гэта нармальна, але вось асобна IDE
на основе штучного интеллекта, гэта бздура нейкая. А што яшчэ сказаць? Это быў штучны інтэлект. Так а што, ёсць нейкія планы ў неўвімы штучнага інтэлекту, інтэграцыі і так далей? Ну вось, плагіны рабіце, всё. Больш нічога. Можа... Типа, да, open source, вы можете зрабіць усё, як і іншыя плагіны і дадаць сваю функцыянальнасць. Ну да, лагічна, лагічна. Яны так сказалі, што яны не апантаныя гэтай ідэі штучнага інтэлекту. Нет такого, як у сучасных там менеджераў і дырэктароў такі: «О, штучны інтэлект, гэта там супер круто». Neovim же ж не профітная кампанія, как бы. Яны зарабляюць не на... Ну, на чым? На донатах, напэўна. На донатах. Ну так, як увесь open source. Вось. І такім чынам не трэба типу максімізаваць доходы, прыбыткі. Ім не трэба гнацца за хайпам. Ну, типу, зараз што не праект, што не стартап, гэта заўсёды AI в назве. І, ну, як наступства, это, ну, зараз на хайпе інвестары несуць грошы на такое. Але, ну, зато я люблю open source, за тое, што яны не падаюцца такому хайпу моцна. Ну, вядома, ёсць хістані, але агулам, ну, типу, там якраз таки нету этого маркетингового булшита. Это, ну, теперь такая наша наступная тема, напэўна, і пачнем. Don't contribute to open source. Можна абмеркаваць, як працуе open source. І, насамрэч, па open source гэта, першую чаргу, гэта праца на сябе. То есть распрацоўшчыкі на Vim, яны, як ты кажаш, не на хайпе для нейкіх інвестараў нешта робяць, яны робяць тое, што ім патрэбна. Вось ты робіш, ну, так. Ты працуеш з Neovim, ты бачыш, што вось не хапае некага функцыяналу, і ты гэта даеш. Тым же штучным інтэлектам так і адбылося. Ты бачыш, што не хапае штучнага інтэлекту, ты зрабіў плагін існуючых інструментаў і карыстаеш ты. А рабіць асобную ідэю для таго, каб там быў штучны інтэлект і амаль больш нічога. А, вось, помню, штучны інтэлект, галоўная праблема. Усіх праграмістаў мне здаецца. Ну, можа не ўсіх, а такіх нормальных праграмістаў. То есть праграмісты прыходзяць у праграмаванне, бо яны любяць пісаць код, яны любяць ствараць праграмы. А калі... Ну, не ведаю, мне здаецца, яны туды ідуць, бо ім падабаецца вырашаць задачы. Вырашаць задачы. Аўтаматызацыі. Ну, увогуле, вот ты робіш нейкую працу, там, праз напісанне кода, праз глядзіш, нешта збіраеш, ты ствараеш, а табе прапануюць інструменты, гэты штучны інтэлект, які кажа, ён будзе вырашаць праблемы за цябе. І ты такі, што? Прыйшоў інструмент, які забірае мои любімыя заняткі, мою працу, якая мне падабаецца, во што мне гэта? Не, чакай, гэта нармальная тэма на самой справе. Ну, типу, аўтаматызаваць труд, які, ну, типу, рукамі робіцца, это нармальная тэма. У нас прафесія, па факце, менавіта ў гэтым заключаецца. Але тут праблема не ў тым, што ён адбірае, типу, умоўна мой хлеб. Я-то адаптуюся. Я чалавек, я якраз такі, в адрозненне да гэтай машыны. Але ж ён не робіць гэта якасна. У мяне такое стаўленне да гэтага. Ну, глядзі, вот мне ёсць адчуванне такое. Ой, я напісаў сёння шмат кода, мне падабалася пісаць, адаптировать, там, больш калі ў Neovim. І вось, калі мне прапануюць там новую ідэю, да, напрыклад, той же курсор, да, той же вінсёр, які ты можаш у промпте ему написать, створи мне программу, якая буде робити то-то і то-то. І вона тобі створює всю структуру, і там вся програма готова. Ну, що ти робиш тоді як програміст? Где задовольнение от працы? Да, я просто подозреваю, что большасць гэтага кода, ну, типа, у выніку не состыкуецца, ну, типа, на вялікам праекце. Вядома, трэба спрабаваць тэсціраваць, но я пакуль не веру ў тое, што ён, ну, типа, здольны адысці ад Hello World моцна. Вядома, Hello World умоўны, але тым не менш. То бок, так, умоўна формашлёўства ён можа і замене, чаму не, але вырашаць канкрэтныя бізнес-кейсы, ну, я не ўпэўнены, што здатны. Ну, так, але трэба прайграць. Блогеры, яны аглядаюць гэтыя тулы, такія, так, условно, Hello World ствары мне, бывае ствараюць праграму. Але ж праграмісты вельмі часта працуюць всякім легкасці, всякія вялікія, вельмі вялікія праекты, тысячи строк кода, і каб нешта стварыць, трэба
прочитать не один только документ с потребованиями людей. И, конечно, штучный интеллект, я сумнеюсь, что это зробить. Ведаючи, як ён на нетэхнічнай тэмы можа адказваць, я таксама. Ну, тыпу, зноўку, калі мы кажам, што это LLM-мадэль менавіта, то ён проста імавернасць вылічвае. Ён, тыпу, накідвае тыя літары, якія, імаверна, там мусяць быць. Імаверна. Вось асноўная праблема, да, і асноўная прэтэнзія моя. Некий раз был в Твиттере, здаецца. У программистов пытали. Можа, уможет. А вот ты боишься, что штучный интеллект тебе заменит? Я ведаю, як он працуе, я упэўнены, як он не заменит. А яшчэ я ж недавно якраз таки пісаў вось літаральна гэтую тэзу, што LLM-мадэль гэта пра імавернасць. І тыпу, ну, скажем так, я рабіў падчас універу курсач на нейрасетках. Задача была іншая, задача была сцісканне выяў. Я не пабароў JPEG сваёй нейрасеткай, але я дабіўся некаторых результатаў. Тыпу, адносна БМП яно прям сціскала. І там, насамрэч, за рахунак параметраў нейрасеткі атрымліваліся нават нейкія фільтры, можна так назваць, выпадкова. Ну, это уже сайд-эфект якісь, які я знайшоў. Але агулам, ну, тыпу, вядома, моя нейрасетка не мела нічога агульнага з тым, што зараз прадстаўляюць сабе вось гэтыя LLM-мадэлі. Больш за тое, у мяне ўвогуле была іншая задача. У меня была менавіта, ну, карацей, іншы кшталт гэтых нейрасетак. Але агулам, мне здаецца, я магу уявіць, як яны працуюць, хаця, канешне, зараз яны нашмат складаней, чым тое, што рабіў я. І якраз такі, ведаючы гэта, і ўсё ж такі, да, я згодны з думкай, што я ведаю, як яны працуюць, яны мяне не заменяць. Слухай, мне здаецца, але насамрэч, яшчэ раз, прабач, яшчэ раз дагавару, агулам магу сказаць, што калі яны нават і мяне заменяць, я, ну, тыпу, не толькі буду моцна засмучаны, бо тое, што можна аўтаматызаваць, мусіць быць аўтаматызавана. Хіба што, ну, свет працуе інакш. Тыпу, в ідэале аўтаматызаваныя мусіць прыносіць нейкія благі чалавецтву, ну, как бы, у ідэальным свеце, я так кажу. То бок, чым больш мы аўтаматызуем, тым менш нам трэба працаваць рукамі, тым больш, тыпу, атрымліваем мы за гэта. Сэнс был у гэтым. Але па факце, в гэтым свеце капіталістаў мы ў выніку не будзем атрымліваць зарплаты, не зможам якраз такі жыць. Вось. Таму, як бы, з пункту гледжання нейкай утопіі, яно, наадварот, на блага. Калі з пункту гледжання ўсё ж такі нашага жыцця, то да, есть нюансы. Вось, я договорю. Слухай, еще есть такий маркер цікавий, правильно же кажись, сказав про його, що, ось, наприклад, продають таку ідею, яка може написати тобі любую програму. І виникає логічне питання, а навіщо продавати такий інструмент, який може створити любую програму? Ти ж можеш створити любую програму і продавати її, створи умовний Photoshop, продавай за $100 ліцензію. Ну, до речі, вельми трапно, да. Так що, покуль мне гэты штучный интеллект, инфо-цыганство подобное. А это литерально так и есть на самой справе. Ну, типу, это вообще, да, это мы продаем вам инструмент, який дозволить вам зробити любую программу. Это кшталт, то мы продаем вам курсы, книгу ETC, як заробить $1 миллион. Это приблизно про одно и то же. Что-то в этом есть, но... Короче, Windsurf — это херня. Кстати, курсор... Нехай, мы и не позначили, что мы обмерковываем Windsurf, але мы его обмерковали Windsurf. Ну, штучный интеллект, так. Ну, в двух словах, есть такие... компания Cadeum, якая робить штучний інтелект, які для распрацоўшчыкаў, які дазваляюць памагаць пісаць код, і там есть будаваны чат. Гэты Cadeum існаваў для VS Code, плагіны для IT былі, для Vim былі, от все здаецца. Ось, і яны выпусцілі асобную IDE тыдзень или два назад. І так, незразумела навошта гэта. Гэта, ну, клон VS Code, у якім больш адыграваны штучны інтэлект. Так а чым яно ад таго ж курсора адрозніваецца? Яны ўсе адзін ад аднаго адрозніваюцца толькі тым, што трохі розныя мадэль. Я так разумею. Магчыма, трошкі Ясно, ясно. Навошта табе браць асобную IDE, нейкім будаваным штучным інтэлектам, калі ты можаш взять нейкую дэфолтовую IDE, поставіць плагін з любой мадэллю і карыстацца. Што, мне думаю, магчыма, яшчэ нехта будзе выпускаць падобныя IDE, але ўсе яны павінны згінуць праз некаторы час. Не патрэбна. Туды ж, куды NFT, калі ласачка. Так. NFT?
до речі, пару слов. Я недавно думав, ён мог би існувати насамрэч, ён мог би замініць всякі папярові сертифікати, але індустрія вирішила інакше, яны пачалі рабіць нешта незразумелае і ну, карацей, да, я згодны з тым, што інструмент мог бы быць клёвым, лічбавая подпіс там у тым ліку, як мне здаецца, можа быць, але як ёсць. Вырашылі напампаваць гэта грашыма, і яно клёва лопнула. Ну, людзі стварылі інструмент, але яны не зразумелі, якую праблему яны вырашаюць гэтым інструментам. Вот і штучны інтэлект то ж самае. Стварылі штучны інтэлект, спрабуюцца яго прымяніць паўсюль, дзе толькі можна, але ніхто не можа сфарміраваць праблему, якую спрабуюць вырашыць гэтым штучным інтэлектам. Дзесьці трапляе, дзесьці не. Ну што, на самой справе, мне здаецца, што штучны інтэлект мог бы ўсё ж таки дапамагаць у нейкіх галасавых асістэнтах, у сэнсе як прывядзення, карацей, галасавой каманды, і ну, ты ж як чалавек, ты можаш адно і тое ж называць рознымі спосабамі. І вось штучны інтэлект мог бы неяк прывесці от запыта чалавека, які можа быць в любой форме, до какой-то канкрэтнай каманды, якая можа выкнуцца ўжо алгарытмам. Вось мне здаецца, вось тут яно можа неяк працаваць. А это па факце задача класіфікацыі. Это і ёсць тая задача, якія нейрасеткі вырашаюць найлепш. Вось, слухай, існавалі ж эти вот Google Assistant, Siri на iPhone. Чаму до сих пор туды не далі гэты штучны інтэлект? Вось гэта той інструмент, куды ён сам просіць. Мне здаецца, ён там ужо ёсць. Попросту. Нешта навін такіх не бачыў. Можа, ёсць, конечно. Ну, это ж прыватныя распрацоўкі, таму, на жаль, мы дакладна ведаць не можам. Хаця, з іншага боку, калі яны там AI, enable, я не ведаю, ці як яшчэ, это ж, напэўна, з такой бы помпай запускалася ў любым выпадку. Ну, тая ж Apple канферэнцыю праводзіла пазаапошнюю, хаця пра штучны інтэлект нешта распавядала, але, здаецца, пра Siri там не было нічога. Вось, ну што, рухаемся далей? Апошнюю тэму. Рухаемся далей? Why you are wrong about zero-based indexing? Ну, я ўжо сказаў, што агулам я не бачу ніякіх праблем з zero-based indexing, але в Тумаксе гэта памылка. А ты відос гэтых глядзеў? Так, я паглядзеў, мне насамрэч спадабаўся панч в канцы. Я уже не помню, давно глядзеў, але мне падабаўся сэнс. Адкуль пашоў zero-based indexing і ўвогуле чаму... З таго, як працуе памяць. Усі. З поінтера ўсі. Так. Ну, в сэнсе, яна агулам так працуецца, яна не ўсі так працуецца, яна просто ўсі, это найменшая абстракцыя. Это просто поінтер в memory, які, ну, і у квадратных дужках ты просто перадаеш здвиг, па факце, ад гэтага поінтера. І типу, там лагічна, што ты, здвигаючыся на 0, ты атрымліваеш першы элемент. Вось, і далей ён працягвае, што сучасных мов, не сучасных, у іншых мовах праграмавання мы ўжо не выкарыстоўваем гэты здвиг, offset па-англійску. Бо там большая абстракцыя, там ну, типу, умоўно, спіс масіваў, спіс элементаў, ён амаль заўсёды ўжо не проста plain адрес у памяці, але яшчэ нейкая дадатковая інфармацыя там. Ну, типу, структура нейкая, фактычна. І, да, у пэўным сэнсе нулевой індекс крыху губляе сэнс. Але я не бачу ў гэтым вялікай праблемы, як і аўтар на самой справе, бо напрыканцы гэтага відэа ён кажа: рабіце, што хаціце, але выкарыстоўвайце ітэратары. Или што. І агулам я не магу не пагадзіцца з ім, бо, ну, тыпу, я не так і часта апошнім часам увогуле выкарыстоўваю код, дзе яўна бярэцца нейкі індекс элемента. Ты просто ітэрыруешся па спісу нейкаму. Таму ён там напрыканцы напісаў, типу, варэва, выкарыстоўвайце ітэратары, і быццам бы кідае мікрафон і выходзіць проста з камеры. Ведаеш, типу, мне гэта вельмі спадабалася. Накід цікавы,
Штосьці з гэтым рабіць, я не думаю, што варта, калі шчыра. Ну, тыпу, так склалася гістарычна, таму што так працуе памяць у камп'ютарах. Гэта перанялася шматлікімі мовамі апроч Паскаля да Луа, можа яшчэ парачкай. Ну, з гэтым ужо асоба нічога не зробіш, как бы ўсе прызвычаіліся. Ты варэва, калі шчыра. Я сур'ёзна кажу, мне это не дратуе зусім. Ну, яно-то лагічна, што тыпу, калі ты хочаш взяць другі элемент са спіса, то ты хочаш напісаць лічбу 2. Ён там прям тыпу падлавіў, тыпу, вось я хочу взять трэці элемент, да? Тыпу, толькі не кажыце, што вы адразу сказалі, быццам бы вы мусіце выкарыстоўваць індекс 2. Вы ж падумалі пра тое, чтобы выкарыстоўваць індекс 3. Я не ўпэўнены, мне здаецца, я таксама, ну, тыпу, я ўжо са сваім досведам, напэўна, па змаўчанні думаю, што раз трэці значыць 2. Вось, але агулам я разумею, да чаго ён ідзе, але, ну, тыпу, асноўны пасыл усё ж такі ў іншым. І ён мае рацыю цалкам. Наверное, адзінае месца, дзе выкарыстоўваецца індекс, гэта калі нейкі цыкл вяртаецца. І то заўсёды амаль што ты распаковваеш яго адразу. Хіба не? Ну, так. Ты можаш проста праз коску некалькі пераменных напісаць і ўсё. Ну так, а зараз індексам чым ідзе не патрэбны. Ну, бывае спецыфічныя задачы, там можа быць і то это хутчэй за ўсё можа быць наступствы ад таго, што штосьці раней было зроблена не зусім правільна, але рэдка, фактычна рэдка. Ты часцей за ўсё або ітэрыруешся па элементам, або щось такое. У меня вось была праблема недавно, я правіў плагін такі для Vim, які працуе з бочным сервером. І плагін адсылае пазіцыю курсора на экране, то есть гэта строка, гэта радок. Ага. І атрымліваецца, што Lua как раз такі one-based index, да, тут першая строка, першы элемент. А Go сервер, ён з zero пачынае ад нуля. І трэба разумець, што ад Lua трэба адзінку адняць, каб Go зразумеў. Ага. Вось трохі дрэнна, это, дарэчы, нас вядзе да выявы вось гэты тыпу. Блін, навошта нам 13 стандартаў? Давайте зробім самы стандартны стандарт, і цяпер, блін, навошта у нас 14 стандартаў, да? Ну да, вось. Што того, на самой справе. Саме ж таму, наверное, усе zero-based выкарыстоўваюць, бо гэта які стандарт, які C стварыў, і каб не было вот этих вот выпадкаў такіх zero-based. Але ўвогуле так, трэба якось рухаецца ў большай абстракцыі, гэта альбо ствараецца асобны клад, некая структура для даных, вместо выкарыстоўваюцца індексы, альбо гэта ітэратары для вялікіх ліфтоў. І, дарэчы, пра абстракцыі. Зноўку гатовы сказаць тут зрабіць паклон у бок раста. Zero-cost абстракцыі — гэта проста нешта. Это, ну, реально, типу, это рэч, якая дае табе абстракцыю, пакуль ты працуеш з кодам, але которая разматываецца ў вельмі straightforward, как бы, для машыны код, і не дадае там ніякага оверхеда в рантайм. Это насамрэч таксама вельмі багатая ідэя. І сюды можна дадаць усякую тыпізацыю, калі кампілятор можа зразумець, што, напрыклад, няма такога індексу у масіве, бо ён яшчэ да. В тым жа Python, як і ліст у нас вядомага памеру кампіляцыі няма. А ў расце, здаецца, Ну, калі стварыў масів, Табе вельмі часта трэба ўсё ж такі, ну, даволі часта ў тебе бывае такое, што ў тебе незразумелае заранее, тым больш на этапе кампіляцыі на масіў. Тут нікуды не денешся з гэтым. Але часта даволі, дарэчы, калі ты што тычыцца функцыянальных там моў праграмавання, я калі той же Elm вывучаў, даволі часта выдзяляюць спецыяльны тип як non-empty list. Тыпу, гэта ліст, у якім дакладна існуе вось гэты нулявы індекс, дарэчы. І там штосьці ёсць. І тыпу, ну, і цябе па факце якраз такі з пункту гледжання нейкай вось сістэмы типаў твайго кода даволі часта на самой справе цікавіць або, тыпу, у цябе пусты спісак, або не пусты. Это два кейсы асобныя. Даволі часта. Я яшчэ даволі, не ведаю, гадоў, можа, 5 таму на адном з праекце, помню, вельмі любіў казаць такую фразу. Тыпу, праграмісту заўсёды цікавяць толькі 3 кейсы. 0 элементаў, 1 элемент і n элементаў. І ўсё, тыпу, а больш розніцы няма. Часцей за ўсё. І дагэтуль думаю, што это даволі такі мае сэнс. Калісь я на веб-скрипце змапраў разуменне, там існуе nothing, null, zero, що такое. І такое вражанне, што некалькі нуль элементаў. Тыпу, nothing як union, null як nil pointer,
І 0 в сенсі лічба? Ці што? Ну, наприклад, нас не здається, гэта калі элемент увогуле ніяк не ініцыялізаваны. Ты его только превью і все. Null гэта уже калі значэнне null му задаў. Гэта нейкі контур надо. І ну, як null, ну, можа пустуе списку. Я уже не памятаю. Ну что такое, там некалькі нулоў для мяне было складана. Зразумела. Ну што? На гэтым нашы тэмы падышлі до конца? Здаецца так. Што хочаш сказаць нашим слухачам? Слухачам не ведаю. Вывучайце мову праграмавання, тыпізацыя сціла. Спадзяюся, можа існуе, можа ніхто зробіць мову, якая даволі такі простая для вывучэння, можа як Python, але з добрай тыпізацыяй. І няма такіх праблем з эрорамі, як у Golang. Які праблемы з эрорамі ў Golang? Пачакай. Все мы іх ведаем. Ну, сэнсе? Я не бачу ніякіх праблем з эрорамі ў Golang. Ты маеш на увазе, што іх шмат в кодзе? Тое, што ў Расці яны выглядаюць значна больш прыватна. Тут я згодны. І тут я згодны. Result, абстракцыя такая, як result, нашмат лепей, чым эрор у Golang. Але эрор у Golang нашмат лепей, чым exception у Python, як па мне. Так. Я, дарэчы, быў ты, які адразу, калі толькі вывучаў Golang, я, канешне, бамбіў, што няма exception. Але цяпер мои волосы сталі шоколаднымі. Калі б яны былі. Ну так, я вось таксама з Go папрацаваў, і зараз на эксепшане ў Python гляджу такі незразумела, навошта яны такі. Літаральна рэч, якая такая просто выскакивае такая і кажа табе «Surprise, motherfucker». Так, там же Java, здаецца, гэта зроблена трохі лепш там. Там все равно, там есть checked exception ці щось такое. Ну там яны аб'яўляюцца, когда ты метод аб'яўляеш, ты кажаш, што могуць вярнуцца такія exception. Это, по-моему, калі не памыляюсь, это мае свае праблемы ў выніку. Ну, Java шмат праблем. Ну, я не спец, я Java заўсёды выходзіў як страшны нешта, карці мне это пужала, і я заўсёды выходзіў бокам. І мне здаецца, я не памыліўся. Ну, дарэчы, калі б я ўжо і глядзеў, то глядзеў бы на Kotlin. Kotlin? Так. Гэта наступная ітерацыя Java. Да, прабач, я перабіў цябе у фінальным слове да гледачоў, да слухачоў. Я па фінальным слове больш хацеў падвесці вынік нашай пробы зрабіць такі запіс. Я не ведаю, што будзе на выхадзе, як будзе слухацца, будзе нехта слухаць увогуле или не, але я вельмі задаволены абмеркаваць гэтыя тэмы, без меркавання сваім меркаваннем. Дакрануцца да гэтай штук немагчыма. Я буду рыхтаваць тэмы на наступным выпуску. Садоўна. Мне падабаецца твой настрой, бо я на самой справе даўно хацеў такога кшталту падкасту. Да, я, прям, хацелось менавіта такога. Так конкретно бліжэй да нашай любімай, нашай вось гэтай айтішачкі паразмаўляць па тым тэмам, якія нам з тобой вельмі блізкі. Я рады, што ты мне напісаў на гэтую тэму з прапановай, і я думаю, што мы сапраўды будзем працягваць. А нашым слухачам я бы хацеў параіць: слухайце сваё, глядзіце сваё і чытайце сваё. Няхай усё будзе добра.